Вітанки, вітанки. Так. Стрим ужо, бачу, распачаўся. Окуляр. Я не помню, ты где я видел. Здесь на поличице. Дякую. Пакуль все збираецца, мы ўсё рыхтуемся. Чухаем сраку. Актыўна. Перавяраем, як працуюць усе сістэмы. Так. Вітанкі, врызк, вітанкі. Так, гучыць нібыта нармалёва. Мыш выглядае як заўжды. Чатик нібыта працуе. Можна пакрысе распачынаць. У нас сёння трэці дзень стрыму гэтай дужа-дужа файнай гульні. Мы гэткім чынам здабываем сабе святочны настрой, гуляючы у не зусім хорарную, але ўсё ж саспенсную, таму што гэта ўсё ж такі стэлс гульню. Тут фактычна амаль што ўсё як я люблю, то бок стэлс, велічэзны сусвет, у якога ёсць лор, які можна даследаваць. Ёсць ворагі, якія пужаюць, тут ёсць мыфы. Занадта казачныя, на мой густ, але файненькія. Мышы, пацукі, ўсё як трэ. Выглядае гульня максімальна міленька. Мінулы раз я тут не заўважыў і не ўзяў бутэльку алкаголю. Але чамусьці я не магу ўзяць. Чаму я... Ой. Мы ледзь не вылецелі за межы сусвету. Дзе мы? Трошки гульні ад першай асобы. А гэтак нават зручней. Я быў бы не супраць. Дарэчы, трэ глянуць. Можа, тут ёсць магчымасць гуляць туторыял. А гэта што за? Цікава. Снікін эфект. Яны ёсць. Адключаць нічога дакладна не будзем. Будзем гуляць як ёсць. Так. Працей. У чым у нас тут справа? У канцы мінулага стрыму мы сабралі сет лютага пацука. І цяпер мы выглядаем ось так. Рухаемся даволі павольна, але дзякуючы гэтаму сету мясцовыя гварды нас не чапаюць. Гэта у нас зараз адбываецца сацыяльны стэлс, калі вы не ведалі. Ёсць стэлс непасрэдна, то бок калі мы проста хаваемся ад чужых вачэй. Ёсць стэлс сацыяльны, калі мы упісваемся ў мясцовае грамадства і дзякуючы гэтаму на нас не звяртаюць увагі. Так. Хітман, так, літаральна хітман. Дзякуючы гэтаму стэлсу у нас цяпер ёсць магчымасць... У нас цяпер ёсць магчымасць абсалютна беспакаральна красці ў мясцовых пацукоў усялякае з пояса. Всё, у цябе больш нічога няма? Може, які ключик? Не? Ну, не, так не. Паспрабуем зазірнуць
да мясцовага галоўнага. Оп. О! Галеры чисткі. А які тут галеры? Так, это вакенца. А, во! Тут куфарчык, які мусіць быў зачынены, але дзякуючы ключыку. Так, мы сапраўды его скарысталі. І знайшлі новы капялюшык. Цяпер у нас дзве рэчы з сету рэйнджера. Зараз я яго вам паказваць не буду, таму што гэта трошки небяспечна. Алло? Нас пытаюць, што я магу зрабіць для цябе, салдат? І мы такія, мяне толькі што сюды перавялі з Ювы. Ага, нас зараз не могуць прапусціць да камандара, таму што ён, ну, яго нельга турбаваць да ранку. Вяртацца пасля 6. А зараз якой? А, зараз ужо, бачыце, 8 вечара і ён спіць. Не халеры сабе расклад. Мы вось толькі ў 8 вечара пачынаем, а ён ужо спіць. Яму нармалёва. Ну, добра. Блин, не халера ж не бачна. Оп. Брацаем даследаваць усялякія месцы, якія раней мы не чапалі. О, а чаму гэтую бутыльку можна было забраць, а тую не? Цікава. Вітанкі. Радавы скау. Гэтак нас назваў мясцовы вось гэты гвард. І мы зараз будзем рабіць выгляд, што гэта наша імя. Мяне толькі што перавялі. Юва, вялікае месца. Я не ведаю твайго брата. Блин, зараз нас спаляць? Ёсць імавернасць праваліць у тым ліку сацыяльны стэлс. Гэтага я не чакаў. Гэта ось раптоўна. Карацей, мы з нейкай ямы. І гэта тлумачыць, чаму мы не ведаем яго брата. Ага, і нам тут распавядаюць мясцовыя плёткі аб тым, што з турмы збег гэты самы вязень, мыш. І нас сцярог нейкі Снорл, дурак, які позна заўважыў, карацей, што дзверы камеры былі адчынены. Ну гэта той пацук, які спаў, памятаеце? Якому ў галаву бутылькай шпулялі. Паслухаем яшчэ плёткі. Ого! Скрунт. А що такое скрунт? Щось у когосьці стивзілі. Трошки складана з маім узроўнем ангельскага, але
Ага, і нам нагадваюць, што камандар нас чакае ў сваім офісе. Добра, абавязкова зазірну. Калі ён не будзе спаць, гэты афэлак. А што там? Куды мы глядзім? Гэта не бабуля. Гэта хтосьці яшчэ. Агой, вітанкі. Згубілі вязня. Гучны мышыны стэлс. Вітанкі Нернурэм, вітанкі Аргана. Максімальна гучны, таму што гэта сацыяльны стэлс. Не, мы яшчэ не пазнаёміліся з камандарам. Ух! Дужа гучны, але сапраўдны, цалкам натуральны стэлс. Алло, вітанкі. Збегла вязня, все яшчэ не знайшлі. Глядзі ва ўсе свае вочы. Плётак пакуль што няма. Ой-ой-ой. Оп. Хе-хе-хе. Стыбзілі. Потім зазірнем на кухню. Памятаеце, там кухня, адзін гвард стаіць, яшчэ адзін сядзіць штосьці жарэ. Там яшчэ бабулька-мыш. Бабулька-мыша. Здаецца, я слушна іду, але... А, не, мы прыйшлі да Сіласа. Ну, давайте поразмаўляем з Сіласам, калі такая справа. Сілас! Вітанкі. Я не забыўся пра жука, якога табе трэба. Ты напісаў мне пісьмо мышынай мовай. Чаму? А, ну таму што гварды і большасць гвардаў не прачытае гэта. Так. Захаваліся, нармалёва. Сілас. Стой вось гэтак і не рухайся. Нельга стыбзіць у цябе нічога з пояса? Шкаля. Потому што вось гэтыя дзверы адчыняюцца тваім ключом. А дзе ў цябе ключ? Дай ключ. Дай ключ. Ну дай ключ. Холера. Пайшлі шукаць бабцю. Цяжка. Недзе мне распавяла, што з часам гэтыя даспехі можна будзе налазіць у мясцовага каваля, каб яны не перашкаджалі хадзіць. Каб яны ўсё яшчэ выглядалі ось так, але пры гэтым можна было і бегаць, і нармалёва рухацца. Ну, максімальна дзелавы. Я б сказаў, што ён тут камандар насамрэч. А той жэжык, да якога мы пойдзем пазней, гэта насамрэч наш дапамагаты. Ну, вы ж бачыце, я тут хаджу і пытаю ва ўсіх, ёсць рэпорты ці не. Ці можаце мне што-нибудь паведаміць цікавага. У яго нейкі ключ. Нейкую запіску стыбзілі. Чакай, чакай, я яшчэ ключ хачу. Да куды ты пайшоў? Я занадта павольны.
Не цяжка. Ес, гэта фудстепкі. Гэта ключыкі ад тых гэтых самых тых куфараў у іхняй казарме. Памятаеце, там колькі 4 ці 5 куфараў, якія мы не маглі адчыніць, таму што ў нас не было гэтага ключа. Цяпер ёсць. Стелс. Нашыя куфары. Вось гэта шлях на кухню. Файна. Асабліва цяжка, калі па лесвіцы. Як справы, радавы? Так, from Ювы. Запросите мяне на пабухаць? Не. Камандар, карацей, будзе супраць. Ended up. 2 гварда ended up. Наклюкаліся, мусіць? Атруціліся, хутчэй за ўсё. Карацей, ім тут не цукар. Ну, гэта літаральна тое, што адбываецца. Толькі у нас не бой, у нас все яшчэ стелс. Я нагадваю, што мы спацук піламан з ценю. Ну, пакуль што падбіць хутчэй за ўсё нельга. Але вось навесці некаторыя сувязі можна, а потым, магчыма, штосьці будзе. Так. Ты кто? Камблер. Тебе няма платка? Цікава. Дарэчы, у мяне свечкі скончуюцца зараз. Мінулы раз я не мог прайсці сюды, а зараз магу. Потым з Гамблерам паразмаўляем, калі будзем ісці назад. А шо у нас тут? Это туалет. Упс. Я не клептоман. Я пиломан. Пилоклепта. Мыхоман. Ох, захавацца перад гэтай размовай. Ёсць тут захавацца? Бабця? Бабуля? А дзе бабуля? Алло, бабуля? Яна там? Як гэта адбылося? Што нічого не бачу. Халера, пусты. Але дзе бабуля? Що здарилося з бабулей? Ага, а сюди треба кіченки. А, ноч, божечки, я все забываюся. Да не збираюсь я у тебе кидать. Ты шо? Навошта ты припёрся за мой столик? А, гэта... Пачакайце, гэта гвинт?
Я не хочу гулять у Гвинт. Нават не чакайце. Я чуў, ты там гуляешь з імавернасцю. Не, я просто хочу разобраться, что за гуль ты гуляешь. Так. Лар Беллар. Яго завуць. У шо гуляем? Halo 7. Трэба поставить паміж 2 і 5 флоринами. То бок для пачатку трэба шонайменш 5, а у нас 21. Ну... Трэба абраць штосьці Halo ці 7. Это камень, ножницы, бумага? Папера? Не. Окей. Мы выкинули 1. 6. О! Трэба загадаць нейкую пазіцыю і падлічыць, колькі выпала на костках. Калі выпала адпаведна з нашай здагадкай, то мы бярэм грошы, калі не, то не. Ні халеры сабе! Вы паглядзіце, колькі ў нас грошай. Так, все. Вось гэтак трэба рабіць з казино. Перамаглі і адразу да хаты. Ніякіх мне сёння шансуе, таму будзем гуляць яшчэ. Не. Да пабачэння. Так, дзе я? Там все яшчэ спіць камандар. Зараз мы пойдзем обносить куфары пацукоў. Тык. Павольна, але няўхільна. День добрый. Хе-хе. Ну что, давайте знакомиться. Дарэчы, бутыльки. Уже хапае. Тут и это самое, бочка с маслом есть, тому, коли что, мы наш ліхтарик заправим. Спи, сонечка, спи, не звертай уваги. Мы тут дзынькаем трошки, але это нічого. Так, у сенсі, я ж ужо маю. Чакайце, я не маю нейкі іншы ключ? Ну, Footlocker Key. Ну, вось у нас ключ. Footlocker Key. Ёсць у меня Footlocker Key. Ці яны все розныя. Халера. Я думаў, один ключ на все, а яны все розныя. Ну, добра, тады будзем шукаць, дзе той, што нам трэба. А у тебя нема ключика? Не? Не, нема. Окей.
Гэта робіць нашу сітуацыю трошки больш складанай, але ўсё яшчэ. Все яшчэ файна, таму што найменш адзін куфарчык мы адчынім. Во, знайшлі. А шо гэта? Карацей, нейкі обал з цікаўным гліфам. Срэбны дыск. Гэта нібыта гэта самае мясцовыя дакументы, я так разумею. Окей. Трэба трошки заправіцца. Все. Зараз у нас все спяць, адпаведна. А дзе я? Я заблукаў. Не той бок пайшоў. Трэба зазірнуць да той мышы, якую мы наведваем кожную ноч. Так, пані чакае. Яны мусяць здзівяцца, калі мы прыйдзем ось у гэткім прыкідзе. Няўхільна, але павольна. Зараз. Ось мы зараз дойдзем, там будуць усялякія размовы. Я падчас гэтага буду жарце штосьці зялёнае. Дарэчы, можна ж захавацца. Ледзь залез, божачкі. Дзякую. Всё, можна жарце яблык і размаўляць фаталі. Ой! Так, гэта я. Все еще не можешь спать? Подпалить это самое? Ну, добро, подпалим. Я змыс пиломан. Я думаю, я подпалю. Так. Мы прапанавалі яшчэ песню ёй спець, але яна кажа, што мінулая песня, карацей, зрабіла дзіўнымі яе сны. Карацей, ёсць нейкі тонік, які можа дапамагчы затым. 2 кладкі Beetle Eggs, ну то бок жучыных яек, 3-галовы жолуд і 3 карацей крывавыя те самыя грыбы. Здаецца, у нас все ёсць. Не, яшчэ не хапае чагосьці, карацей. І не чапаць фіялетавыя грыбы, яны атручаныя. Окей. Не пазяхай, а то ў мяне гледачы заснуць. Чешай ты. Так. Зараз мы захаваемся і паглядзім, як рэагуюць гварды, калі я ў гвардаўскай экіпе.
Не, подпалю плаката. Гэта быў не я. Не халеры сабе ён. Амаль што ўвогуле не адрыгаваў. А калі... Так, палкі ўжо ёсць. Не, гэта баннер. Гэта быў не я. Я тут стаю. Ад мяне смярдзіць паленым, але гэта быў не я. Сука кагосьці іншага. Там у нас зачынена. Гэта, дарэчы, падпальваць не трэба. Не, гэта не трэба. Прыбочак. Так. Зараз што мы будзем рабіць? Зараз мы пойдзем праз Armory Room у мясцовасці, у якой мы яшчэ не былі ўвогуле. Там мы пераапранемся, таму што вось так хадзіць трошки нязручна. Тут мы яшчэ набярэм, я ўпэўнены, тут ёсць свечкі. Ёсць свечкі? О, ёсць свечкі. Так у нас пыталі. У нас была гэткая размова. З адным з мясцовых гвардаў мы паразмаўлялі пра нашае папярэдняе месца службы. І мы адбрахаліся. Нейкім чынам нам пашчасціла адбрахацца. Вітанкі. Так, у цябе мы ўжо ўсё стыбзілі. Ага, гэта яшчэ нейкі ключ, якога ў нас дакладна няма. Окей. Згодна нашай легендзе, мы радавы, як-то яго, Сцю, які толькі перавёўся і якога вось чакае на пазнаёміцца мясцовы камандзір. Мы служылі у 6-м ці ў 5-м, у 5-м узводзе. Гэта ўзвод, які займаецца, карацей, ён знаходзіцца ў нейкай яме. Шчыра кажучы, не ведаю, што гэта значыць, але нам паверылі і сказалі, што вось гэтая служба, яна шмат што тлумачыць. Оу. А што гэта? І навошта? Ну, я бачыў гэты круг там унізе, а навошта так? Магчыма, гэта трэба, каб расчысціць праход ось тут, таму што згодна нашай мапе туды можна прайсці, але вось зараз гэты праход зачынены. Для таго, каб туды прайсці, хутчэй за ўсё трэба штосьці зрабіць. Першае, што прыходзіць у галаву, вось за гэты круг трэба падчапіць якую гармату і стрэліць туды. Давайте паглядзім больш шчыльна, што там у нас адбываецца ўнізе. Ох, цяжка! А, гэта на потым.
Ну добра, тады не пойдзем. Тады мы пойдзем збіраць грыбы. А потым вернемся, зробім тонік для нашай пані, з якой мы кожную ноч гэта самае размаўляем. О, дарэчы, сонца ўжо падымаецца, можна будзе зазірнуць да таго гэтага. Ахой, танки, тебе есть что? Да стой ты. Ага. А яшчэ что есть? Да стой ты. Не, здаецца, больше няма. Так ладно, няма. Давай поразмаўляем. Алло. Алло. Я тут новенький. Да як с тобой тяжко мець справу. А иди ты в сраку. Так, дзесьці тут така ёсць капканы. А, глядзіце, капканы, калі... калі знайду. Капканы, калі яны спрацоўваюць, яны потым не перазараджаюцца. Адпаведна, тут больш-менш бяспечна цяпер хадзіць. Ну, по фактах. Максимально по фактах. Адзінае, чым мне гэтая кіраса не падабаецца, гэта тым, што яна, ну, перашкаджае бегаць, але гэта ладно. Гэта можна не прымаць, а вось тое, што яна перашкаджае скакаць, вось гэта нязручна. Зараз мы паходзім, пазбіраем усялякія грыбочки. Так. Гэта не тое, што трэба. Ну, гэта таму, што яму максімальна пакуль што не наладжаная гэтая кіраса. Хутчэй за ўсё, калі мы яе прамацуем, яна у тым ліку зменіць свой знешні выгляд. Мясцовы каваль зробіць нам падгонку. Так, грыбочак. Сюды што трэба? Абеліск чэскі. Нам трэба крывавыя гэтыя самыя грыбы. Ронін ад самурая адрозніваецца абставінамі жыцця. Знешнім выглядам яны амаль што ідэнтычныя. Так. Зараз яшчэ ткнемся ў тыя дзверы. Яны, вядома, ўсё яшчэ зачынены, але там ёсць бочка, дзе можна захавацца. О, тут все ще максимально зачинено. Ух. Ну так быць романтыкам спеваком ніхто не перашкаджае, і больш того, часцей за ўсё гэта заахвочваецца і просто самураю. Самурай гэта ж не просто нейкае званне, гэта стыль жыцця.
яны былі да халеры адукаваныя, маглі мастацтва. Кожны, літаральна кожны займаўся ці музыкай, ці маляваннем, абавязкова каліграфія. Нічога мы ў бочку не падаем. Мы асцярожна спускаемся. А то, што грыміць, гэта так, не звяртайце увагі. Свечкі. Ага. Там у нас, здаецца, амаль што дагарэла. Так, амаль што дагарэла. Зараз дагарыць, возьмем яшчэ адну. Пэнк. О. Грациозны. Все. Все по фактах. Глядзі, як зараз будзе грациозна. Доброй раніцы. А шо раптам музыка загучала? Все ж нормалево. Доброй раніцы. Я иду по своих справах. Morning. Ля, пачакайце, але калі спаліць ось напрост ось так, ён зарэагуе? Дарэчы, я хочу паспрабаваць скарыстацца ось гэтым. Окей. Гэта не я. Гэта не я. Не. Не, гэта не я. А чаму? То бок калі двойчы адначасова запаліць, то гэта занадта нават для іх будзе. Не, гэта не штучны інтэлект, гэта просто пацукі трошки дурнаватыя. Спальваем мы баннеры, таму што мясцовая ўлада нам не падабаецца. Менавіта вось таму мы палім мясцовыя баннеры. Так, я хочу размаўляць з камандарам. Ой, ідзем. Зараз мы цябе аблутаем. Так. Шо у цябе ёсць? Пуста. Прыгоженька. Пуста. Пачакай, я зараз. Я ўжо хутка. Пуста. Гэта паліць не трэба. Ага, гэта твой пакойчык, так? Пачакай, я зараз буду. О, шчотка. Королевские панталоны. Вы поглядзіце на гэты сет, божачки. Якая лють. Так, что тут еще есть? Пусто. У горшку пусто. Вакенца. О! Нам дали ачывачку, мы адчынілі ўсе вакенцы. Гэта третья ачывачка. Так, что у нас тут? Бутелька нам не цікава.
Ага. Кніжка з гэтым самым, з рэпортамі. Лог здарэнняў. Ну, гэта мы яшчэ пачытаем. Тут така у нас пуста. У кішэньках тут пуста? А чаму у тебе ў кішэньках пуста? Не звяртай увагі. І тут пуста. Нех, не шмат, я табе скажу, не шмат. Але за панталоны дзякуй. Панталоны буду носить з величезным задавальненнем. Скау, не... правда ж? Так, родовый скау. Ты меньше, чем яны казалі. Лепш помолчим. Ну... Кароткі гэта не парок. Карацей. Вітаем цябе у высоце, на высоце Двінланд, карацей. А, ён яшчэ і няслушна гэта прамовіў. Неважна. Гэта начальство яму можна. І названая гэтая высота у гонар яго продка. Па бацькоўскай лініі. Бла-бла. Катакомбы. Дарэчы, катакомбы. Чакайце, шаноўнае спадарства, катакомбы, таму што катакомбы. У катакомбах ёсць павукі. Я там буду швэндацца з велічэзным задавальненнем. Так, дарэчы, узгадваюцца ў тым ліку прывіды. Прывіды тут таксама ёсць. Наперадзе нас чакае яшчэ да халер усяго цікавага. Гэта ў цябе лютня там? Так, сэр. Трымай. Выдатны інструмент. Ауч. Але верхняя струна трошки няслушна, карацей. Вау-вау-вау. Ён прапануе яму з ім, карацей, музыцыраваць. Вядома. Няма ніякіх праблем. Ну, карацей, яшчэ нейкі міністрэль узгадваецца. Ось цяпер мы поедем до Коваля. Ля, нам насыпали, божечки. Насыпали квестов. Гэта вось тыповая халера са Скайрыму, калі заходзіш у новы горад, пачынаеш размаўляць і панеслася. Так. Все, пошли рабіць. О! Яго дзверы заўсёды адчыненыя для нас, метафарычна. Харбор Мастерс. Хто такі Харбор Мастер? Гэта прапаршчык? Ну, пойдзем глядзець. Спачатку, вядома, трэба... галоўны ў гавані.
Харбор, ну сапраўды Харбор, божачки. Спачатку мы абавязкова пойдзем да каваля, таму што мне трошки задзяўбло вось так перасоўвацца, гэта не зусім зручна. Гэта эфектыўна, але дуже павольна. Ой, мне не хапает дыхания. Ой. Тебе есть что? Нема? Серьезно? Иди в сраку. Так, коваль. Божечки, прихожа-то як? Пригоза. День добрый. Так, мы долучились до мясцовых гвардаў. Нем-нем-нем. Так, там знік нейкі джейлер. Ну, то бок гэта хтосьці з турмы знік. Кей нейкі майстар, нейкая банда. Але дзе наладзіць гэтае самае? Розы. Ключик. Ось ключик нам заўсёды спатрэбіцца. А мы здабылі трошки грошай, таму можна усіляка панабываць. Так. Дарэчы, вось Харбор, то бок гавань. Мы зараз туды будзем накіроўвацца, адпаведна нам спатрэбіцца мапа. Мапы. Контрабандысты. Ну, карацей, будзем шукаць зараз банду контрабандыстаў. Як мне наладзіць даспехи? Так. Тут у нас мапы. Тут дапамога ў пазлах. Дарэчы, мы знайшлі нейкую яшчэ падказку, нейкая яшчэ галаваломкі, але яшчэ не глядзелі нават. Тут дапамога ў пошуку коллектаблсаў. Гэта часткі адзення, гэта проста, гэта ўжо па квестах пайшло, божачки. Ну окей. Трэба зазірнуць у шор пасля уначы, карацей. Що там наконт зніклага? Яго ніхто не бачыў з крывавай луны. Бла-бла-бла-бла. Шум нейкі. Гэта шум ад каваля, дарэчы. Ну чаму няма наконт гэтай самай, божачкі? Ну давайте дозбираем. Все. Мы заховались, мы набрали усілякого, давайте глядеть.
А, во, до речі. У нас есть яшчэ нешта, з чым мы можем паразмаўляць. Чакайце. І гэта не камандыр. Цікава, трэба будзе зазірнуць. Просто я бачу там адметку, што з кімсьці можна паразмаўляць, але ці гэта той гвард просто, з якім мы размаўлялі наконт нашага пераводу? Складана сказаць. Давайте глядзець, што ў нас тут такое. Ну, вядома, пірог з яблыкам будзе салодкі. Гэта нармалёвая сітуацыя. Так, гэта ў нас гавань. А як мы туды зойдзем? Ну, пакуль што трошкі невядома. Вось. У жабы ёсць ключ. Ага. Гэта нейкая падказка да пазла, якога мы яшчэ не ведаем. Гэта прашпільна. Так, каралеўскія панталоны. Што яны робяць, дарэчы? Каралеўскія панталоны дадаюць візуальнай дыскрэдытацыі. І ў іх хутчэй бегаеш трошкі. Ну, карацей, вядома будзем збіраць. Ну, вядома будзем збіраць, гэта ж абавязкова. Ежа, бла-бла-бла. А, гэта мапа ось той мясцовасці, дзе мы збіралі грыбочки. Да чаму ж я заўжды зачыняю? Гэта мапа мясцовасці, дзе мы зараз знаходзімся. А гэта што? А, гэта турма. Турма, так. І тут у нас ось жыве жаб. Туды мы пакуль што прайсці не можам. Не можам. У нас тут ёсць вось пакойчык, які мы не даабследавалі, але ён зачынены. Пакуль што гэтага ключа мы не маем. Так, трэба вырашыць, куды зараз пойдзем. Вось гэтыя круглыя штукі, дзесьці ёсць дзве, якія мы можам пакруціць. Дзе яны схаваныя, халера его ведае. Хлапец, пропусти нас. Стой! Ніжнія ўзроўні і гавань зачыненая. Камандыр кажа. Камандыр... А, ну, праблема з павукамі, карацей. Так, пачакайце. А калі мы зараз зазірнем да гэтага камандыра і паспытаем за праход? Дзень добрый. Ну, па лесвіцах сапраўды цяжка хадзіць. Так, спачатку да камандара. Все твои ключики мы уже сперли. Алло, в сенсе. Кожный раз до тебе грукаться. Алло, командир.
Я хочу пройти на нижние поверхи. Глядите, який стяг с жуками. Пришпильно. О, а гэты сцяг з крабам, глядзіце. Прышпільна. Вітанкі, камандар. Гэта мы яшчэ не зрабілі. Гэта мы таксама не зрабілі. Ага. Шо вы знаеце, сэр, пра Сіласа? Гварда, які, ну, карацей, займаецца сігналамі. Вакстаф. Сілас Вакстаф. Гэта частка майго даследавання. Добрый солдат, дисциплинованный, сконцентрованный. Любить бухнуть. Некий инцидент нескольких годов тому. Ага. Карцей шості здарилась. Командир, а можно пройти до пауков? О, божечки. Ой, ось гэта я спытаў на свою голову. Карацей, тут фішка ў тым, што сацыяльны стэлс тут сапраўды прапрацаваны, то бок калі мы адказваем нейкую лухту, нас могуць это самае спаймаць за языка. І калі мы будзем пець зараз песню, якая не спадабаецца камандару, ён можа нам валіць. Таму што тут ёсць песні, якія супраць пацукоў, а ёсць якія, ну, больш-менш за. Я не помню ні халеры. Таму што вось калі мы спелі Сіласу нейкую з гэтых песень, ён такі, ну ты, вядома, смелы мне ў гэткаю пысу пець. Все, разобраліся. Карацей, ёсць песня пані, якая не хоча спяваць. Гэта песня пра то, як наша жонка адмовілася пацукам пець песню «Атручаны келіх». То бок пацукам атручаны келіх падабаецца. І яго можна бяспечна спець. Добра, будзем дакапвацца. Выбачце, пець я не буду. На мінулым стрыме я пеў, мяне ўсе сварылі, таму тым больш, што тут прыгожая балада, і, выбачце, псаваць яе сваім выкананнем я не буду. Не давадзі да граха, ніндзя. Цікава, ці спрацуе? Так, 14 дзён, Emerald Fire. Дзіды, чорны дым, палі гараць. Карацей, нешта насамрэч недобрае адбываецца. Ну, то бок чутна, што яна такая меланхалічна журботная. О. Добрая песня, скал.
ты думаў ты можаш каб спяваць прафесіянальна? Не, сэр, я просто я радавы скаў, не звяртаць увагі. Так. Гэта мы яшчэ не даследавалі. Халера. Карацей, пакуль што мы не можам атрымаць дазвол на спуску катакомбы. Пойдзем глядзець, што там. Вось, бачыце, леваруч 3 магчымасці размаўляць. У той час, як раней было 2. Там былі бабуся і Сілас. А зараз яшчэ хтосьці. Дарэчы, Нямы спіламан. Гамблер? Ой, што гэта. Ну добра, тады мы туды не пойдзем. Яшчэ не ўвесь спалілі. А чаму? А што не так? Ты занадта... Вось бачыце, ёсць усё ж такія сітуацыі, якія калі яны глядзяць наўпрост на нас, то паліць нельга. Усё тут прапрацавана насамрэч. А калі ему даць у галаву бутэлькай, тады можна будзе спаліць. Яму спіламан. Хе-хе-хе-хе-хе. Окей. З гэтым пацуком трэба размаўляць. Паразмаўляць наконт... Алло. Не задавай надта шмат пытанняў. Начхаць. Я ўсяго толькі хачу даследаванні вось гэтыя даследаваць. Ой, цяжка, божачкі. З гэтым мы, здаецца, не размаўлялі наконт нашых квестов. Алло, стоять. Я не занадто короткий. Потому что я рангом меньше. Ён нам нічого паведаміць не хоча, окей. Пачакайце. Не гэта. Ну просто мы стырылі схему пазла-квеставую у яго. Адпаведна, было б лагічна, калі б гэтыя кольцы, што нам трэба, яны былі побач з ім. Але, здаецца, не. Алло, шановний, пня тебе в сраку. Блін, які у тебе довгі лапи. Стой, тобі кажу. Алло. Все тихо, окей. Дарма бег. Можно подпалить это ось каб журандоль звалілася, нельга. Так, гэта шлях до Сіласа. Туды мы не пойдем. Ну так, мы пацук, які хварэў. Але не страціў волю да жыцця. О, глядзіце, я не заўважаў.
О, картка. Все, больше ничего корыстного. Окей. Давайте глядеть квесты. Квесты. Тут же нічога пакуль што. У нас уже ходка 3 ўзровень, а скілоў ўсё яшчэ няма. Мяне гэта трошки бянтэжыць. Гэта наш асноўны. Трэба знайсці некага жука для сіласа. Гэта у нас дзенне, яшчэ трэба знайсці один пропуск. Гэта мы завітваем сярод начы да пані. Гэта коллектаблс, мы збіраем ружы для сваёй жонкі. Гэта трэба яшчэ знайсці одну пчаліную каралеву. Гэта для бабулі мы робім, калі не памыляюся. Ага. А гэта мы зноў ж такі для той ось пані будзем рабіць напоі. Няблага. Мышыны король. Трэба сустрэцца з кавалём на скале. А на якой скале? Что такое шор? Гэта нейкая мясцовасць, якую нам трэба... Бераг, окей. То бок все ж таки трэба ходзіць кудысьці, але я не ведаю, як прайсці, таму што у нас все шляхі зараз зачыненыя. Трэба падысці да таго жэўжыка, які стаіць ля тых самых, ля выхаду, карацей, з замку. Так. Трэба знайсці сапраўднае... Хто такі насамрэч майстар? Галоўную кантрабандыстаў. І трэба знайсці джаглера ўсё яшчэ. Па-за дальняй вежай. У сэнсе у той мясцовасці. Ну так, там, вядома, ёсць кліфы. Ну добра, зазірнем. Вітанкі. І ўсё яшчэ трэба пільна аглядацца на той выпадак, калі всялякія рэчы можна будзе пазбіраць. Напрыклад, мы ўсё яшчэ не бачылі, дзе можна здабыць яшчэ жукоў, яшчэ кладак жукоў. Таму што гэтыя кладкі, вось гэтыя, яны да халеры не тое, каб надта карацей гэта самае, не надта вочы кідаюцца. Що за музыка гераічная? Не, я разумею, що я выглядаю як... Ну, гэта ж літаральна Skyrim. Ляпата. Але ўсё ж таки музыка занадта гераічная. Прыгожая, так. Бераг у нас дзесьці там, відавочна. Скокаць мы не будем. Мы б маглі, але не хочам. Я галоўны герой гэтага замку. У мяне пад даспехамі цухаецца слака. О, грибочек.
Кап тебе, божачки, где скримеры. Холера. Так, ежа. У нас до холеры морквы, тому будем жить. Але гэта не тыя грибочки, що нам треба. Яшчэ колючыя кусты, аб якія мы аднойчы забіліся. У мышалоўку можа патрапіць і пацук, а пацукі тут зараз галоўныя. Вау! Мы атрымалі ачыўку «Король грибов». Ля, пригоженька. Эх, вось зараз бы дастаць лютню. Але мы можам ёй карыстацца толькі па квестах. Так, калі я не памыляюся, там трэба было сустрэцца на кліфе. Але сярод начы, ці мне толькі здаецца. Давайте зараз паглядзім. Калі раптам тут сустрэнем нашага каваля, гэта будзе файна. Тут ёсць што цікавае? Не халеры я залез. Хе-хе-хе. Прыгожа. Гэта грыбочак ці мне здаецца? Не, хутчэй за ўсё здаецца. І тут колючыя кусты, то бок хутчэй за ўсё сюды не трэба. Ну, прыгоженька, прыгоженька. Ох, хутчэй бы нам наладзілі гэтыя даспехі. Так нязручна. Так, бачу колючыя кусты. Бачу колючыя кусты, лезу ў іх. Жартую. Ну, тут ходзіць пацук, таму што яго можна сустрэць. Яшчэ грибочки. Ну, добра, добра. Трошки спрасцім нам справу. А гэта просто зняць. І гэта зняць. Ля, як ён можа хутка перасоўвацца, божачкі. Я ўжо адвык. Ось чуеце? Яшчэ грибочок. Так, але ж нам усё ж таки трэба прыкінуць, куды ісці. Я маланка піламан. Туды мы прайсці не можам, туды трэба неяк разваліць той праход. Трошки захраслі, але хутчэй за ўсё гэта часова, таму што
У нас просто до халеры квестов. Дарэчы, досыць чухацца. Дзе наши мапы? Нам трэба паглядзець. Мы ж пазначылі на мапах, вось мы адзначылі, у сэнсе мы тутака. Гэта пад намі атрымліваецца. Не, хутчэй все, калі туды скочыць, нам будзе капец. Але цяпер мы хоч прыблізна ведаем, дзе гэтая гавань знаходзіцца. Окей. Яна літаральна пад намі, то бок спусціцца ў яе трэба ось адсюль. Ну то бок гэта спачатку трэба адкрыць той шлях, а потым тудой мы пройдзем на гавань. Окей. Тут нейкіх частак злодзейскага камплекту няма. Тут таксама і ў турме, на жаль, таксама. То бок яны ўсё будуць пазней. Хе. Не, ну тут дакладна праходу няма. Мы тут былі ўжо. Нідзе, куды зараз нам можна пайсці? Таму што вось гэта праход у той мясцовасць, дзе мы яшчэ не былі, туды нас пакуль што не пушчаюць. Праваруч ад нас яшчэ адзін пакойчык. Оп. Ледзь не заўважылі, так, пойдзем адсюль. Карацей, у той пакойчык нам трэба яшчэ адзін ключ. І ён пакуль што нам... Хто нас там заўважае? Не чапайце мяне. Тутака у нас. Вось давайте пойдзем вось сюды. Гэта да халеры выхад увогуле з замку. У нас раней туды не пускалі, магчыма зараз выпусціць. А ёсць праход у катакомбы вось тутака. Не выпусціць. Ну, катакомбы нас таксама ўсё яшчэ не пушчаюць. Што мы можам рабіць? На камянях пачакаць сілася. Окей. Все ж таки будем ночью там швендацца. Перапранаемся у мясцовага. Комплект? Не комплект. Вось цяпер комплект. Цяпер вы выглядаеце як чорт. На якіх менавіта камянях яго чакаць? Ну, таму што не тое, каб хутка, але дакладна будзе апоўначы. А мы перасоўваемся занадта павольна, каб можна было маніторыць увесь гэты кавалак зямлі. Яшчэ і ні халеры не бачна.
О, грибочок. Вау, і зараз файна, амаль што крыпова. Атмасфера сапраўды начная. Мне падабаецца. Вы чуеце, як жабы спяваюць? Максімальна аўтэнтычна. Подпевать? Что мы можем петь уночи? А туды можна залезці? Вось гэта, дарэчы, выглядае нібыта месца, дзе можна залезці на гэтыя контрфорсы. І туды парк Бутану. Улезці у гэтую далёкую вежу, якой мы унутр ўсё ніяк не патрапім. Холера. Силас. Силас. Там у нас светится замок. Вот, давайте зарубим фоточку файную. Атмосферно. Хе-хе-хе. А, рола, божухна, так. Ну, каваля карацей. Пытанне не ў тым, каго, а ў тым, дзе. Дзе менавіта. О, грибочак. Оп, грибочак. У меня зараз ужо скончацца свежкі. Ну нічога, мы тут уначы пазбіраем грибочкаў. Оп. Я нагадаю, нам трэба яшчэ 2 крывавых. Вау. Не халеры сабе. То бок хутчэй за ўсё нам трэба ў пэўным дакладным парадку запаліць вось гэтыя халеры, і у нас штосьці адбудзецца. Гэта трошки не тое, што мы збіраліся рабіць гэтай ноччу, але магчыма варта гэтым заняцца. Толькі у нас зараз скончацца свечкі, трэба збегчы, зазірнуць у наш пакойчык. Во, гэта першае. Окей, давайте зазірнем, набярэм больш свечак. Які там? Ой, шо гэта, божачкі. Выбачаюся. Кыш. Я выпадкова уключыў стымаўскі аверлей. Зараз 10 гадзін вечара.
Божечки, як мені нравится мясцовы гук. Падабаецца амаль што ўсё. А, яшчэ одну, хутчэй за ўсё можна взять, так? Так. Одна гарыць і 5 у запасе. А дзе луна? А во месяц. Месяц гарыць усё як трэба. Зноў гераічная музыка пошла. Так, гэты абеліск гарыць. Яшчэ... Абеліск яшчэ ўнізе. Таму ў гэтым няма сэнсу. Халера. Ну тады пойдзем далей шукаць рола. Ниндзя, ты не саромся, подказвай. Бо калі мы тут забуксуем, праходжанне павялічыцца яшчэ больш. О, бачу грыбочак. Ауч! Божухна, чаму заўсёды на шляху да грыбочка стаяць капканы? І гэта, дарэчы, нейкі начны грыбочак. То бок іх яшчэ трэба збіраць у розны час. Цікава. Падказвай, табе кажу. Узгадвай, ты ж праходзіла двойчы гэту гульню. Хе-хе-хе. Насамрэч, гэта натуральная частка гэткіх гулень. То бок, калі у нас гульня пра эксплоринг, згубіцца гэта абсалютна нармалёвая сітуацыя. Ого, нейкі цікавы грыбочак. Лезь не ў лесу, кусты калючыя. Каля другого моста ёсць праход, ну, туды ніжэй, але ён закрыты, ён завалены зараз камянямі. А больш там нічога няма. Ну, вось мост. І вось бачыш, там адзін спуск у армары і адзін спуск у новую мясцовасць, якая нам пакуль што закрытая. Все, тут больше проходу нема. Відавочна, скочыць уніз можна, але ну я нават не ведаю. Давайте поглядзім. Вось гэты масток. А, не гэты. Вось там. Божухна, як прыгожа. Грибочок. Оп. Ну тут так само занадто высоко. Не, туды скочыць дакладна не варыянт.
О, і чуць, і адразу гук змяняецца. Дадалося рэха. Кайфы. Гэта у нас, калі не памыляюся... Так, гэтак мы вяртаемся да хаты. Ну, першапачатковую мясцовасць. Вось цяпер вось наш агарод. Два улья мы запоўнілі, яшчэ адзін усё яшчэ не запоўнены. Захаваемся, потому что неяк мы давно швэндаемся. Я не памятаю, чаго мы зрабілі, чаго не. Таму няхай будзе захаванне. Ага, пачакаць трэба. Ну, пачакаць я не супраць, але штосьці трэба рабіць. Што мы зараз можам рабіць? Так, я на службе крацей. Так, вось у нас тут закинутая частка замку. Мы зараз сабе наберем маслица. Окей. У мяне просто не той, каб надта паспяхова з пошукам жукоў. Давайте спрабаваць. Вось, дарэчы, тая вежа. Бачыш, вось гэта вежа, дзе мы каталі бочку. Дарэчы, тут штось калючае расце, я не заўважаў. Давайте перапранемся, таму што я хочу паспрабаваць там штосьці пэўнае зрабіць, штосьці пэўнае зрабіць. Оп. Гучыць як дэвіз. Вось туды, магчыма, можна штосьці шпульнуць. Давайте паспрабуем. Ага. Недастаткова цяжка. А калі бутэлькай? Оп. І гэта ў нас нейкі зрэз. А, гэта натуральны шлях, які мы мусілі знайсці гэты халера кофар. А я праскакаў ось адсюль. Я больш хітры проста. Жук. Не, каля сіласа мы знайшлі кладку жукоў. Максімальна непрадказальны. Мы там знайшлі ось. Дзе яна? Вось гэта мы знайшлі. Beetle Eggs. Ружы. Вось гэтых грыбоў нам яшчэ знайсці 2 і 1 вось гэтага. Да халеры насамрэч. Ля, дзе я?
тут мы уже все больше-меньше доследовали. Шлеп, шлеп, шлеп. Хе-хе. Нікого тут нема. Іди отсюда. Это бутылки в голову дам. Давайте яшчэ паглядзім вось тут така. Ля. Хе-хе-хе. Вы поглядите, який тут видок. Тут и сраку почухать не гэта самое. Чаму бы и не? Так, там мы были. Но сюда мы пришли. А там что за вакенца? О! Ariana_Propanuya, Papi Vedzitsi. Дякую, зараз поп'ем. Так ужо ось раніца. Тому і відок. Все слушно. Бач, яка раніца. Хе-хе-хе. Кайфово. Що гэта? Дядька, ты дёбнутый? Алло. Ты просіў знайсці табе жука, які знаходзіцца ў 3 метрах ад цябе. Бляха, які ж ён сілас. Хе-хей. Ля, як файненько. Не, ну, асвятленне ў гульні зроблена просто неймаверна. Супер профессионал. Вось я зацікавіўся вось гэтым вакенцам, пайшоў глядзець, што тут ё, а тут, бляха, квест. Сілас пня табе ў сраку. Гэта як зразумець? На табе жука. Астатнія жукі, дарэчы, паляцелі. І хутчэй за ўсё іх трэба збіраць.
Во, так, іх трэба сабраць 7 штук будзе. А, іх можна пачуць будзе, але толькі ўначы. Як доўга твои прыгоды? А, ось, згодна мясцоваму галоўнаму квесту, мы зараз мусім паслаць у Юву, у тое месца, адкуль, як пацукі думаюць, мы прыйшлі, пісьмо. Таму што, хутчэй за ўсё, менавіта там сядзіць наша жонка. Шо мы, шо жонка, мы відавочна палітвязні, і жыццё няпростае. Цяпер мы ж слухай. Ага, тунэлі старажытныя. І там трэба знайсці штосьці дужа-дужа важнае. У мяне няма часу спаць. Я хачу ісці ў тунэлі. Burnish it. Key. Burnish it. Это опалены? Окей. А, гэта вось ключ ад яго хаты. Што ў нас тут? А, все ще зачинено. Але морква, бухло. Message logbook. Ой, вы глядите. Труба подзорная. Цікава, ёй можна карыстацца? І тут ёсць нейкая лесвіца. Ух ты. А, і гэта зачынена, божухна. Чо вы такія недаверлівыя? Так, колькі мы паспім? Ну, пару гадзін паспім. Вяртаемся до Сіласа. Все еще зачинено. Ключик. Хе-хе-хе! О! Фігурки Сіласа. Гэта нейкі яшчэ квест Сакрэт Сіласа завецца. Карацей, вось гэта фігуркі, яны абазначаюць сваякоў. Я правильно разумею, што гэты пацук узяў жонку мыш? Алло. Добрай раніцы. Ну, я пару гадзінак паспаў. Хапіла. Так, туннелі. Як туды патрапіць? Яны скалапсіравалі, то бок абваліліся, і цяпер гэта дом павукоў. Ты не казаў нічога пра павукоў. Гэта не праблема. Так. І ахоўнік знік з пасту. І яго труп знайшлі у старой армары, замотанага ў павучую нітку. Ага. Цікава. Окей, карацей, мы зараз заменім таго чувака
якога там заматала. Для гэтага хутчэй за ўсё трэба будзе паразмаўляць з камандырам. Я не гэта самае, не баец. Все, у меня уже есть вопратка. І нам трэба яшчэ антидоты супраць павучай атруты. Ого! Для таго, каб здабыць антидот, нам трэба размаўляць з, ну, відаць, павуком вучоным з імем Фаустус. Фаустус. А, ён, як і мы, вязень, дарэчы. Доўгая гісторыя. Так. А, дарэчы, нам трэба паразмаўляць з жабай. А, гэта ён Фаустус? Чакай. Окей. Не, Фаустус, ён яшчэ і ў другой мясцовасці знаходзіцца. Не, все нормально, гэта іншы. Так. Ён усё гэта сабраў, размаўляючы з усіма, карацей. All right, карацей. У нас ёсць вопратка гварда, і нам трэба знайсці антидот, і пасля гэтага мы можам адправіцца. А, у нас нават дазвол ёсць. Сілас нам дае дазвол камандара. О! У нас level up, теперь у нас повысилась стамина и хуткость. Это приемно. Давайте поглядим. Вот так, у нас уже третий уровень. Все, еще нема никаких навыков. Это ось. О, короче, зараз идем размаўляць з жабай. Гэта все падрыхтоўка да спуску ніжэй. А, это тое, што мы стырылі у Сіласа. Ну, потым паразмаўляем. Гэта квеставая. Мы не можам карыстацца падзорнай трубой. Шкада. О, дарэчы, яно вырасла. Я толькі заўважыў, что вось гэтая полоска, яна павялічылася прышпільна. Так, что зараз? Зараз мы пойдем. Куда будзе бліжэй? Одна халера. Зараз мы пераапранемся і пойдем у турму. Мы выглядаем як чорт. Раніцы. Ну, вядома, ўсё гэта падазрона. Гэты жык дае нам працу небяспечную. Нам трэба спусціцца на нейкія ніжнія ўзроўні, там, дзе павукі да халеры. Там небяспечна, і там штосьці трэба здабыць, пасля чаго ён дапаможа нам з жонкай.
Мутны хлопец, мутны. Гэта відавочна. Так. Зазірнем яшчэ да каваля, магчыма ён наладзіць нам. А можа і не наладзіць. Ну, таму што гэтак перасоўвацца нязручна. Так, мапы, пазлы, коллектиблсы, вопратка, асабістыя пытанні. Все яшчэ ні хвер няма. Ідзем у турму. Дарэчы, у турме да халеры гвардаў, з якімі можна... Опа. А, халера, не паспеў. Дзень добры. Можна паразмаўляць? Алло. Алло. Я патрулирую. А, і я не магу нікога спаймаць, таму што мяне просто пераскочыць. Яны здзекуюцца над маім ростам, і я просто пацук, які аддана служыць. Ёсць плёткі, няма плётак. Всё, ідзі. У цябе я не стырыў. Оп. Ключики якія ёсць, не? Не, няма. Да. Это не я. Не звяртай увагі. Хе-хе-хе-хе. Няхай галіць. Всё будзе галець. Дзень добры. Яму нудно. Ёсць што? Няма нічога. А калі я вось так схаваюся? Нельга. А вы кажаце, што недапрацаваны гэты самы. Ён занадта працаваны. Тую бочку мы скинули. Гэта дор все яшчэ зачыненая. Тут пусто, тут не цікава. Дарэчы, вось яшчэ адна дзвер, якая таксама зачыненая, і гэта як і ў тым агародзе мясцовы зрэз. Шо? Шо? Я не зразумеў. Выбачце, але мы мусім трошки вярнуцца назад. Добрая раніца. Таму што гэты зрэз, ён дазваляе абысці гэтых двоіх лапухоў. І ён у нас працуе вось праз гэтыя дзверы. Не перашкаджай мне. А як я вось гэтыя дзверы ўвесь гэты час ігнорую?
Капец. Як гэтак атрымалася? Хе-хе-хе. О, мы сабе значна скарацілі шлях. Хе-хе. Аздабленне замку, ага. Шо? Пачакайце. Тут ёсць нейкая лесвіца. Як я яе не заўважыў мінулыя разы і куды яна вядзе? Тут грошыкі, грошыкі. А, это все. Ведаеце, у чым тут фішка? Вось гэтыя краты мы хутчэй за ўсё неяк з таго боку выкінем. І вось гэта менавіта тыя катакомбы, у якія мы спусцімся, калі будзем завітваць да павукоў. І гэта будзе яшчэ адзін шорткат. Цікава. Ну, то бок нічога крытычнага я не прапусціў. Ужо добра. Вы бачыце, колькі усялякіх сакрэтаў тут панатыркана? Капец гульня. Давайте яшчэ паглядзім на мапу. Магчыма, мы штосьці таксама раней не заўважалі. Ды, здаецца, не. Да гэтага лопуха мы зазіралі. Ён во сне робіць усялякае. А, у яго можна стырыць латка. Да худосыць, божухна. Тут такое у нас што? Платочак. І ўсё. І ўсё. Ну так, нейкі такі сабе пацук. Тут мы ўсё нібыта абшукалі, але тут, па-першае, можна паспаць і можна спаліць баннер. А чаму яго нельга спаліць? Хто бачыць? Тут няма нікога. О, нарэшце. Все, тут пусто. Пусто. А, тут не пусто. Тут палка. Что сгубила? Кого? А мы с тобой размовляли, до речі? Збеглыя мы ўсё яшчэ не знойдзеныя. І сіла скажа, што не бачу. Гэта той сілас, які нас пакрывае. Вітанкі, вітанкі выкн. А мы тут працягваем машынныя прыгоды. Ля, я не ў той бок пайшоў.
Так, ось той жевжик, який весь час спіць. Ось файная праца ў яго. Ну, спіць і спіць. Скрасці ў яго няма чаго. Так. Яшчэ раз, вядома, зазірнем на тыя сходы, дзе ў нас нейкі шлях у цемру. Там закрытыя дзверы. Тутака у нас мёртвы пірат. Во, вось так выглядае пацучыны чэрап. Адпаведна, тыя чэрапы, што мы бачылі, яны не пацучыныя. Дарэчы, ён быў пацуком, а чаму яму служыла жаба? Так, да жабы мы зараз зазірнем, але спачатку ткнемся яшчэ раз у тыя дзверы. Не, так мы ж ужо ведаем, нас выратаваў Сілас. Той хлопча, з якім мы размаўлялі наверсе. А, гэта вось праход у север. Треба запамятаць. Ля! А я ніяк не звяртаў увагі. Так, хуценька трэба пераапрануцца. Вось гэтую лухту цяжку паскідаць. Дзе ў нас ёсць табурэт? Тут ёсць табурэт. Гэта, дарэчы, нашая камера. Нам трэба ці табурэт, ці якое-небудзь, ну, ведро, напрыклад. Таму што тут вы паглядзіце. А, во, мы забралі. Хе-хей! Файна. 6 флоринаў. Ну шо? Вітанкі, Керальд. Яму трэба наша дапамога, да яго прыходзіла Аўмарэзія. Яна такая прыгоженькая. І што ёй трэба было? Насалода ад маёй кампаніі. Хто можа яе в гэтым вінаваціць? Яму трэба штосьці было знайсці. А, дарэчы, у мяне ёсць гэта самая шчотка. Що там за квест? Вось, у нас ёсць шчотка і ёсць 3 башберіс. Що такое башберіс? Так, я вернуўся хутка. Ягоды? А, да, так, дарэчы, мы ж назбіралі гэтых чырвоных. Ён кажа, у яго ёсць ключ ад северу. Можна мне яго? Ён просіць пароль.
Як бы вам распавесці? Толькі што гэты жаба-пірат высраў ключ. Гэта можна зразумець, па-першае, па гуку, па-другое, па яго пысе. Окей. Цяпер у нас ёсць магчымасць прайсці ось туды. Віншуем, шаноўныя. Во. Цяпер мы яму зробім прыгожую бараду. Мы яго... Ой, вы паглядзіце, якога мы прыгажунчыка зрабілі. З дапамогай ягад мы яму зрабілі колер, то бок ён цяпер не сівы, а з дапамогай шоткі мы яго расчасалі. Што ты думаеш? Што ты ведаеш пра знікнуўшага? Ён мёртвы, я забіў яго. Хе-хе-хе. І, магчыма, гэта яму прыснілася. Не ведаю, не ведаю. Ён просто спіць бясконца. Я, здаецца, нават яго ніколі не абудзіў аніводнага разу. Тым не менш. Халера. Опа! Новая мясцовасць, нарэшце. Ага, і тут батюхны. Я больш не буду соваць свае лапы ў гэтую халеру. Будзем уважлівымі. Во. Грибочки. Ой, шо гэта? Гэтыя грибочки, калі іх намагаешся сабраць, робяць бжых. Не халеры сабе. Так, а дзе мы? Ля, якія прышпільныя грибочки. Ну, давайте даследаваць. Гэта у нас катавальня. О, яшчэ адна частка комплекту рэйнджера. О, гэта таксама добра, таму што палкі нам трэба, каб раззброіваць да халеры капканы. Грибочак. Я кажу грибочак. Окей. Глядзім уважліва, лутаем усё, нічога не прапускаем. Тут ёсць вакенца. Навошта яно тут? Незразумела. Ага. Що я бачу? Все спалим. Мы спиламан. О! Файненько, што я не набыў гэтую мапу у нашага каваля. Цяпер можна паглядзець, дзе мы. Божухна! Колькі тут месца? Ну, насамрэч, менш, чым мне хацелася б, але таксама шмат.
Ля, якое яно все выглядае атручаным. Спалить усё. Гэта проход? Нібыта так. Пусто. А, тут зачинено. Холера, шкада, там ось бачна шмат цікавага. А гэта... Так, треба осторожней, потому что тут могут быть капканы. Божухна. Ось нас папярэджвалі наконт фіолетавых грибоў, яны атручаныя. Ну, то бок яны не атручаныя, они ёсць атрута. Грошики. Файна. Все яшчэ зачынена. Шкада. Дарэчы, вось у гэты праход пацук не ўлезе. То бок гэтыя праходы... Матка боска, а гэта што? Гэта п'яўка? Ой, ой, ой. Капец, вы бачылі? Ні халеры сабе. Якое лютае. Хе-хе-хе-хе. Яна тут одна такая? Няхай праплыве, мы зараз ускочым на ось тыя драбіны. Ага, это зрэз. Это нам трошки пазней спатрэбіцца. Ідзі адсюль. Хе-хе-хе. Божухна, вы паслухаце, як яно шипіць. Капец. Там у версии были бочки. Мне штосьці рэзка захацелася захавацца. Калі вы разумееце, аб чым я. Все, захаваліся. Жесть. Ой. Нас зараз схопять за сраку. Так, а тут отрута. Ой! Мне здаецца, мы сюды рано полезли. Я казаў, гэта зрэз. Толькі я думаў, што гэта падзямеллі з павукамі, а гэта выявілася атручаныя падзямеллі з п'яўкамі. Вось гэта тая лесвіца, а вось гэта мост. Карацей, вось гэта турма ўжо. Так, ведаеце што? Я трошки дурны. У нас ёсць неймаверная маска, якая дазваляе нам павялічыць абарону ад атруты амаль што удвая. А чамусьці я яе не апрану. Цяпер будзе прасцей, але ад вось гэтых пяпячых нам усё адно ніяк не адбіцца. Таму трэба асцярожнасці. Грошики. Ля, яно сюды паўзе. Ауч!
О, дарэчы. У нас ёсць вось тут вось такая рэч. Вось так і вось так. Магчыма, гэта вось менавіта тое, што нам трэба. Вось так. Ля, сапраўды. О, глядзіце, які прыгажунчык. Пакажыце нам яго, калі ласачка. Вы паглядзіце, які у нас тут вучоны. Літаральна чумны доктар Пацук. Хе-хе-хей. Спачатку мы цябе, вядома, адкрадзем. А потым будзем размаўляць за жыццё. А, гэта вось гэты выхад, божашкі. Тое, куды мы не маглі ўлезці. Ну так. Чумны доктар Пацук. Пуста. Зараз паглядзім, якія тут ёсць зрэзы. Таму што гэта відавочна таксама зрэз, але куды? Вось куды? Гэта выхад. Гэта выхад з турмы. Вау, які зрэз, божачкі. Якая тут да халеры комплексная турма. Хе-хе-хе-хе. Цяпер нам не трэба будзе соўкацца праз усё гэтае таксічнае. Калі нам спатрэбіцца прыйсці да гэтага шаноўнага доктара. Капец, як тут усё зручна у вас. Яшчэ б вось гэта адчыніць. Але, ну, магчыма, гэта потым. А! Я бачыў, тут ёсць аслінчык. Цяжкі халера. Халера. Капец, я назіральны. Хе-хе. Цяпер гэта таксама адчынена. І вось тут у нас нейкія дзверы таксама іх адчынім. Это што, незразумела. Это просто грыбочки. А тут у нас... Што? О, маска рейнджера. Вау, кайфы! І грибочки. Ля, як мы ўсё разрулілі, божачкі, божачкі. А, добра. Добраноч, Урагану, добрых табе сноў. Няхай сніцца мыф, які дае рады ва ўсіх сваіх справах. Хе-хе-хе. Ну так, по фактах. Літаральна дырэктар. Вы паглядзіце, колькі яго ключэй. Капец. Дарэчы, трэба хіліцца, нас там за сраку трошки ухапілі. Вы паглядзіце, што мы знайшлі. Так, як бы стаць, каб было светла.
Где тут светла у тебя больше? Во, ось так. Так. Вопратка. Гэта рейнджера, а гэта шляпа чумнога доктара. І хутчэй за ўсё яшчэ будзе маска чумнога доктара. Вы уяўляеце нашага жыўжыка, які чухае сраку, але ў масцы чумнога доктара. Хе-хе-хе, кайфы. Што яна дае? Яна... Ну не только... Ну штосьці дае нармалёва. Яна абараняет падзенне і ад зброі трошачкі. О, стаміна рэкавері няхай будзе. Каралеўскія панталоны не надта карысныя. Ну нармалёвы такі комплект, нармалёвы. Во, а вось накидка, ну у сэнсе капелюш увогуле дуже добры. А маска, няхай у нас пакуль застаецца гэта маска, таму што яна бароніць ад атруты. Так, што тут яшчэ ёсць цікавае? Зерня бярем. Яблоко бярем. Сыр, картка. Так, ну гэта у нас поўнае. Што яшчэ ёсць? Кажы сам, бо я ж усё адно знайду. Этого у нас хапае. Свечки. Свечек у нас так само ўжо хапае. Яблык. І на гэтым усё. Окей. І вы размаўляць. Паглядзіце, які прыгажанчык, а? Ён кажа, што чакаў нас гадзіну таму. Выбачаюся за тое, што спазніўся. Так, ён у нас мае справу з майстрам, з тым, якога мы шукаем. Фаустус Рот. Так, Фаустус Рот, нам трэба ад цябе антыдот. Зноўку нейкія вершы палезлі. Новы квест. А шо? Шо? В сенсе, я не дослухаў. Шо трэба зрабіць? Збегчы адсюль? Трэба было штосьці зрабіць, але я не адрамантаваў трубы. Ну, не атрымалася. Я не даў рады. Нам трэба антыдот. І не дуры мне галаву.
Мы сказали, что ну мусіць антидот гэта для вас занадта складана. І понеслася. О. Нам трэба знайсці гэтую атруту, каб з дапамогай гэтай атруты стварыць антидот. Ну, агулам лагічна, але як мы знойдзем атруту? Так, а що мы можем для тебе яшчэ зрабіць? Давай нам квесты. Міцэліум. А, гэта вось гэтыя грыбы фіолетавыя. Мязма, ну, атрута вядома. Трэба сабраць 7 штук, ухіляючыся ад да халеры п'явак. Так, давайте апранем. Дзе яно? Во яно. Яно, дарэчы, прыблізна гэткае ж, як і тое, што ў нас было. Літаральна гэткае ж, просто што выглядае лепш. Не, гэта трэба ісці на свет. На святло. І, дарэчы, у нас абмежаваны зрок цяпер. Таму што, ну, вось гэтыя акуляры, яны нам трошки перашкаджаюць. Але ну стылёва. Так. Першы. Трэба 7 штук. А, холера. А, мы можем ухиляться от их кусел. И ён нас згубіў. Ну, биться у воде нязручна. А уяўляеце, калі б я яшчэ быў у даспехах? Гэта быў бы капец. Так, вось яшчэ і яшчэ. І яшчэ. І халера не бачна, але у нас ужо ёсць 5 штук. Ай-яй-яй-яй. Идите в сраку. Так, там мы, дарэчы, открыли. То есть срэз. Але дзе яшчэ? А ў папярэднім пакойчыку было штосьці гэткае атрутнае, не? Так, гэта выхад сюды. О, здаецца, было, глядзіце. Во-во-во. Вось і апошні. Все, мы выканали квест. Квест да халеры чумнога доктара. Але ж нязручна. Ну, у сэнсе, у гэтай масцы. Не туды пабег.
стылёва факт. Стылёва гэта абсалютны факт. Маска нам ідзе. Маска нам пасуе. Гэтую маску апранаў наш папярэднік, калі помер. Так, мы сабралі грыбы. У яго ёсць штосьці лепш за Флорыны. А вось гэта капялюшак з трэйлеру. Божачкі, які тут фэшн, гэта капец. Яшчэ неяк табе можа дапамагчы. Карацей, яму зноўку трэба грыбы. Вядома, трэба грыбы. Ох, божачкі, вы паглядзіце. Частку мы амаль што сабралі. Але трэба яшчэ да халеры. Окей. Так, дзе гэты капелюшак? Вось ён. Зноў ж такі, нам нельга пераапранацца, калі на нас хтосьці глядзіць. Да божухна. Всё? О, всё. Гэты капелюшак з свечкай. І калі я правильно разумею, яна бясконцая. То цяпер мы ў цемры ўвогуле будзем проста як божанькі. Чакайце, а з ім нельга бегаць? З ім нельга бегаць. Гэта нязручна. Будзем ведаць. Ну, гэта зразумела, таму што калі з ім бегаць, то ў нас згасне свечка. Але вось у нейкіх мясцовасцях, дзе будзе бясконцая цемра, яно можа нам спатрэбіцца. Так. Яшчэ мы не знайшлі гэтыя грыбы, яшчэ не сабралі атруту. Яшчэ ў нас зніклы джайлер. Ну ён ні халеры пра гэта не ведае. Окей, пайшлі. Нас аўтаматычна захавала, і мы цяпер пойдзем на ліфт. Дзе ты рычаг? Тут, дарэчы, могуць быць нейкія сакрэты, трэба уважліва глядзець. А божухна, я пабег, забыўся, што не перапрануўся. Апранаемся як чорт. І паварушыліся. Адбыўся некаторы бах. Я не магу рухацца. Я захрас.
О, соскочыў божухна. Мы можам адсулетаваць, але яны нам чамусьці не адказваюць тым жа. Сорамна мусіць быць. Ну, адыдзі. Так. Выдатна. Мы цалкам даследавалі вось гэтае да халеры падзямеллі. Варта захавацца. Там што зараз ноч. Пачакаем да ранку і пойдзем глядзець, што мы яшчэ можам зрабіць. Так. Квесты. Вы паглядзіце, колькі ў нас квестаў. Нам трэба знайсці павука і падаіць яго. Гэта вопратка. Знайсці яшчэ адзін пропуск. Усё яшчэ няма. Трэба зрабіць для фаталя напойчык і напаіць яе. Яшчэ одну каралеўну пчаліную. Так. Трэба сустрэць каваля. Дзесьці. Яшчэ знайсці ўсіх гэтых да халеры жукоў, якіх мы выпусцілі. І знайсці да халеры грыбочкаў. Аматар грыбавед, гэта вось тыя грыбы, якія, відаць, растуць днём, а эксперт гэта начныя грыбы. Окей. Хух. Слухай, каваль. Мне тут усё цісне. Можаш ты дапамагчы з гэтай халерай? То, што ты робіш шум, гэта зразумела. Я ўжо патрапіў у север. Чаго у нас пакуль што няма? Катакомб і берага. Ну, катакомбы мы, вядома... Дохлый павук. Ось. Ніндзя, дзе ты была раней? Мы ўжо выйшлі адтуль. Карацей, зараз будзем вяртацца, відаць. Возьмем мапу берага. І мапу катакомб. Трошки спойлеру сабе набылі. Роло. Так. З чым у нас найбольшая складанасць? Вядома, хутчэй за ўсё будзе вось гэта нам трэба, таму што нам трэба зрабіць напойчыкаў для нашай пані. І гэта яна ўсяго толькі 2 флорыны.
Таму вядома. О, крывавыя грыбы растуць толькі на касцях мёртвых. Косткі трэба знайсці. Зараз мы вяртаемся да дохлага павука. І там мы яшчэ паглядзім на мапы, таму што гэта будзе дастаткова цікава. Ох, падпаліць бы гэта. А цё спаліць? Я мыс піламан. Всё тут будзе галець. Так. Все, можно перапранацца нарэшце. Бэнг, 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 бэнг. Што яшчэ? Пояс няхай будзе. Дзе там наш? Дзе наш звычайны пояс? Чаму я его... А, во, ось. Дохлый павук, кажете. Зараз будем шукать. Там у нас доктор. Гэта тоннели, якія вядуць нас у розныя вялікія пакоі. Вось, напрыклад, тутака. А не, гэта пакоі з гэтым самым. З п'яўкамі. Ну, калі упасці, то заб'е. Ён вісіць на чымсьці? Ну, зараз паглядзім. Дзе моя відэакамера? Мне тут нідзе намагаецца тлумачыць з дапамогай пантамімы, але мы ў гэтым мала практыкаваліся, таму я не даю рады. Трэба будзе паспрабаваць, дарэчы. Так. Вось гэта найпершы вялікі пакой, які мы сустракаем. Глядзім уважліва на прадмет. А, вось адтуль мы прыйшлі. Грыбочки. Дзесьці ў гэтых падзямеллях у нас дохлы павук. А як ён сюды залез? Вось у чым яшчэ пытанне. Пойдзем звычайным шляхом. Тут у нас трошки цёмна, але нічога страшнага. Гэта вось у нас зрэз. Але мы не пойдзем у зрэз. А, гэта вось мы зноўку вяртаемся да доктара. Тут у нас п'яўкі. Дохлого паука не бачна. Гэта тоннели з п'яўкамі. А, да іх можна хавацца, вы глядзіце. Цікава. Тут у нас зачынена. Яна вяртаецца там, не? А, яна вяртаецца. Проплыла.
Тут у нас грошики. Гэта праход да доктара. О, і вось мы выйшлі да доктара. Побач з вялікім пакоем. Зараз паглядзім. Ватафаха глядзіць адзін дома, ухваляю. Таксама стварае сабе святочны настрой. Ну вось, вялікі пакойчык, мы зараз да яго ідзем. Дзесьці тамака? Я, здаецца, там усё паглядзеў. Зноўку не ў той бок. Ну тут ёсць павуцінне. Але павука не бачна. Ну, ёсць гульні пра зіму, напрыклад, Skyrim. Но павуцінне тут ёсць, дакладна. Во, дарэчы, так, Dead Space 3. Файная гульня, сапраўды зімняя. Ну, то бок гульня не дуже файная, по факту. Але дакладна зімняя. Зіма там рэалізавана няблага. Lost Planet. Зноў ж такі. А що тут репіть? Тут шукаць? Ну, вось гэта вялікі пакойчык, так. Давайте паспрабуем зрабіць вось так, каб было больш утульна швэндацца. Тут мы уже были и все полутали. Павуков не бачно. Ось отсюль мы пришли. Тут мы разброивали до холеры капканы. А сюда мы не зазирали. Ауч. Это зрэз. Ля, прышпільна. Боляча, але прышпільна. Морквы поели, сраку почухали, далее глядим. Ну так, докладно, вось там мы проходили в основную накірунку, вось там мы збирали грибы отручанные. Але навошта гэтая дзвер? Это такі зрэз трошки. А, тут, блин. Карацей, там можно было пройти вось там. Ну-ка перапроверим. Вось гэтыя дзверы зноўку. Вось так скокаем сюды, потым скокаем так. Сапраўды гэта трошки скарачае нам шлях. Ды не трэба насамрэч. Я тут аніводнага разу не сварыўся на бэктрекінг. Можа камусьці і непрыемна, але мне падабаецца швэндацца па гэткіх месцах. Але ж дзе дохлы павук? Дохлае кацянё бачу. Дохлага павука не бачу. Туды пралезці, вядома, нельга.
Еге. О. О, вы поглядите, якое оно агіднае. Так. Хутчэй за ўсё нам спатрэбіцца яшчэ святло і спаліць. О! Эй, глядите, кого мы нашли. Мертвый павук. І ён паварушыўся перад тым, як здохнуць. І, дарэчы, яшчэ адзін грыб. Да, я бачу грыб. Так, далей мы не пройдзем. Кайфово, нават скрынера далі. Офигенно. Штосьці висіць. Ну, труп. Труп, ну. Я труп. Не я труп. А, пиявка. Троху. Там висіць труп чисті. Для пиявки. Не? А, тут така? Ну, тут я бачу ось. Тут корзина висить. Може його можна збити? Ми тут трошки погуляли. Вот самое. Не чухайся. Где там наши палки? Не, нельзя сбить. А, можно сбить. Ну, мы знайшли яблок. Гэта того не было варта. Вот. И тут у нас апошні грибочок з тих, що нам треба. Окей. Гэта было цяжка, але я зразумеў. Ну, сапраўды, вось гэта асаблівасць, ну, то бок, хтосьці сказаў бы, што гэта мінус, але я скажу, што гэта асаблівасць і асаблівасць прышпільная. Мыш, які швэндаецца па мясцовасці, якая будавалася пад жывёл, якія вышэй за нас. І для таго, каб нам знайсці некаторыя рэчы, трэба зазіраць галаву. Вось гэты жэўжык там вісеў, ён вышэй нашых вачэй. Вось той праход да павука, ён вышэй нашых вачэй. І, адпаведна, трэба заўжды зазіраць вышэй, чым нам зручна, для таго, каб, ну, ось, даць рады. Прышпільна. Літаральна кайфы. Так, а цяпер нам трэба вяртацца да нашага доктара. Таму што мы знайшлі экземпляр атруты. А, не ў той бок. Так, доктар. Выбачаюся. Трэба размаўляць. Вось экземплярчык. Трэба пачакаць 3 гадзіны. Ну, няма праблемаў. Пачакаем. Не хвалюйся, кідаць у цябе я нічога не буду. А тут нельга паспаць? Здаецца, нельга. Ну, нічога страшна, насамрэч. Пачакайце, а як нельга паспаць? А дзе спіць доктар? Як ён адпачывае? Ці ён дрынкае свае напойчыкі і ўвогуле не спіць?
Гэтак нельга. Чым даўжэй вы пражывіце, шаноўны, тым больш усялякіх дзіўных вынаходніцтваў зробіце. Ну, насамрэч, далёка адсюль адыходзіць не варта, потому что 3 гадзіны гэта не шмат. І потым вяртацца сюды ўсім гэтым шляхом не той каб зручна. Таму мы зараз знойдзем дзе паспаць. Паспім і адразу вернемся. Всё, мы выглядаем як чорт. Вітанкі. Гэта у нас сакрэтны праход да тых мышэй жэўжыкаў, якія мясцовыя суперзлодзеі. Вітанкі, вітанкі. Вось тут у нас ёсць койка, можна паспаць. Дай я сюды. 3 гадзінкі, а там уже будзе ноч. Всё, можна вяртацца за антыдотам. А ты ўсё соўкаешся тут такая. Не перашкаджай мне ісці. Да. Мы самурай. Ну так. Мы самурай. Пиламан. Клептоман. Цяпел плоскі вуцоны. Где там элеватор? Сюда здається. Еге. Ну, пераапранацца туды-сюды не ляніва, таму дойдзем так тут недалёка. Потому что там усё адно трэба будзе пераапранацца зноўку. Все, атрымалі антыдот. Астатнія усялякія квесты пакуль што не гэта самае. Шо там адрапартаваць? Это асноўны у нас. Трэба прыйсці да яго у гэтай адзежцы. Які бок? Сюды здаецца. У гэтай барані. Не ў той бок. І гэта не ў той бок. Божухна! Ну, грукаем далей. Бразготка ідзе такая. З хвастом голым. Ну сапраўды сюды ж. Як я пераблытаў. Ой, дзядка. Дуже спадзяюся, що зараз мы да Сіласа прыйдзем і ён скажа:
ледзь паспеў. І ён скажа, ідзі да каваля, зрабі гэтую халеру больш зручнай. Мы адразу пойдзем на зрэз. Оп. Тут ёсць сакрэтны калідорчык, каб было хутчэй перасоўвацца па гэтай халеры турме. А да каваля мы, дарэчы, зазірнем адразу самі. Бо, магчыма, ён... Гэта раніца? Ці вечар? А халера яго ведае. Вітанкі, Рола. Пазл... Не, пакуль што няма. А, дарэчы, мы ж збіраліся паглядзець на мапы. Мапы. Катакомбы. Ці вялікія у нас катакомбы? Божухна. Па-першае, яны раўнюсенька пад намі. Вось мы зараз глядзім. Вось гэта тыя вароты, ля якіх стаіць пацук, які нас не прапускаў. І вы паглядзіце, які тут трындзец. І там нам трэба будзе рабіць стэлс, бо там павукі. Гэта у нас бераг. І мы не бачым, як на яго можна выйсці, дарэчы. А, гэта грыбочкі. Ну ўсё. Пачакайце. Не. А што за гэта завінтавая? Ля, мы штосьці не дадаследавалі, таму што мы прайшлі вось так. Вось так прыйшлі да доктара. А што за вінтавая? Тут яшчэ ёсць месца, дзе штосьці схаванае. Божухна. Нейкія капцы. Просто лютота. День добрый. Так, идем. Упарта. Поднимаемся по сходах. Не скокается. Не пхайся. А я увогуле слушно иду? Потому что шоссе я уже не упевнений. И танки. Не, ну я приблизно ў той мясцовасці, факт. Але магчыма я трошки пераблытаў сходы. Не, здаецца ўсё слушна. Потому что той другі коридорчик, ён у нас ідзе на кухню. А вось тут така у нас шлях до Сіласа. Эй, Сілас, накрывай поляну. Драники, сало, котлетки. Все зрабіў.
Я не рэдзі, мне яшчэ трэба это самае наладзіць, каб я мог бегаць трошки. Так, карацей, атрымалі пэўныя паперкі, цяпер нам будзе прасцей. Нейкая монетка. Тяжкая. Раз катакомбы у могилу героя Дуинлана. Я мушу знайсці маленькі драўляны куфарчык з маленечкая адзнака. Гэта можа быць трошки цяжка. Ну, у сэнсе, ён можа быць занадта цяжкі. Ну, карацей, я зноўку недакладна пераклаў. Карацей, мы зараз пойдзем уніз. Пачакай. Не, я не lost my nerves. Можна паразмаўляць з ім за мышыныя фігуркі. Хутчэй за ўсё, гэта яго трагічная перадгісторыя, але ён не хоча нам дапамагчы. Вось той джалер, які згубіўся. Але ён ні хлер не ведае. Раней мы, здаецца, не сустракаліся. Халера. Карацей, зараз мы вось трошки пройдзем по мейн-квесту. Що у нас по свечках? 4 свечки. Здаецца, поўны ліхтарик. О, дарэчы, свечки. Оп. Зараз яшчэ ліхтарик пераправерым. Ось цяпер ён поўны. Ну што, зазірнем у катакомбы. Мы сёння ўвесь стрым туды збіраліся. І нарэшце патрапім. І гэта наш мейн-квест, нагадаю. То бок асноўная гісторыя. Так. Hello. У меня есть пропуск. Нарэшце нас пропустили. Так, ну что, пачынаем лутаться. Я думаю, пераапранацца
Трэба трошки пазней. І ўвогуле не факт, што трэба. И мы полетели вниз. Катакомбы. Неблага. Лидер, ну, то бок галоўны, карацей. І ён сляпы. Ну, карацей, ось тут туды паслалі каманду, і яны не далі рады. Не нервуйся. Ну, у мяне ёсць антыдот, але... Але ці варта аддаваць яму антыдот? Ну, мы пахілілі гэтага жэўжыка. Астатніх забралі. О! Але мы здабылі гэткім чынам ключык. І трэба знайсці будзе яшчэ там 3 гвардаў. Сцеражыся павукоў, сцеражыся галвормс. Гэта вось тыя, якіх мы бачылі раней. І нават прывідаў, божачкі. А, і ён памёр? Сур'ёзна? Не, ты ж не памёр. Я цябе пахіліў. Так, пуста. Да я зразумеў, што гэта катакомбы. Я заўважыў, так бы мовіць. А, гэта асноўныя вароты, яны зачыненыя, так? Так, гэта будзе зрэз, каб мы хуценька вярнуліся да хаты. А цяпер пойдзем ось сюды. Нам бы захавацца. Хе-хе, я тут вспомнил, што тут была бочка. Захаваліся, ось цяпер можна смело ісці знаёміцца з павукамі. Хутчэй за ўсё мне варта пераапрануцца, таму што гэтая лухта насамрэч безглуздая, лепш мы апранем усялякае больш карыснае. Вось. Мы моцна абароненыя і ад агню, і ад атруты, і ад падзення. Ну, ад зброі не надта. Але калі тут будуць павукі, я думаю, лепш будзе збегчы. Вау! Тут можна абшукваць гэтыя самыя труну, карацей. Ага. Цяжкая урна. Ау! Бляха. Я забыўся, што яны тут пастак панаставілі ад павукоў. Холера. Нам дакладна спатрэбіцца святло.
і похилиться трошки. Да блін, як я тут пробіг перший раз. Пня тебе в сраку. У нас же есть мапа. Влучися, влучися. Все будет добро. О, глядите, там напереди у нас частка комплекту злодейского. Это вот сюда трясти. Ось так. Так, слушно. А что у нас там так зяе? Божухна, вы поглядите, як яно зяе. Якой до холеры яскравый. Ля, тут пришпільно. Глядите, у сцяне рэшткі рыбы здаравеннай. Кайфы. А, у нас ось літаральна наперадзе. Во-во-во-во-во-во-во. Кіпарык. І у нас застаўся толькі гэты самы мундзір, так бы мовіць, злодзейскі. Вопратка. Дзе у нас кіпарык? О, вы паглядзіце, які ён прыгожанькі. Прышпільна. Амаль што поўны камплект. Грошы, грошы. Што тут было? Ці мне падалося? Нейкі праход далей. А, гэткім чынам можна папасці. Не, ну нам трэба даследаваць усё, таму мы трошки вернемся. Таму што ад уваходу там яшчэ было нейкае адгалінаванне. І глядзім сабе пад ногі. Во, знайшлі нейкую урну. Шо гэта, божачкі? І яна квеставая. Так, тут у нас атрута, але атрута нас не надта бярэ. Просто праходзім. Так, тут нейкая бездань, якую трэба пераскокваць. Блин, я не захоўваўся, так? Ля, мы можем так скакать. Хух. Яшчэ урна. І гэта урна вось таго героя. То бок гэта хутчэй за ўсё нейкая будзе пазл, карацей. А туды мы даскочым, хутчэй за ўсё не. Гэта выглядае як дрэнная ідэя. Соскочили, божечки. Это было небяспечна. Але навошта мы сюды заскочылі? Пытанне. Навошта мы сюды заскочылі? Тому што далей відавочна ні халер няма? Я не упэўнены. А, можна далей.
Божухна. А дзе мы? Мы недзе... Халера ведае дзе. А, вось тая рыба, якую мы бачылі вышэй. То бок мы пад тым месцам, дзе былі. Божухна, які прапрацаваны сусвет. То бок мы арыентуемся на нейкія пэўныя цікавыя рэчы і заўважаем, што мы тут, халера, былі. Кайфы. Дзе мы захоўваліся апошні раз? Ага, на ўваходзе. Ой, халера. Ну, ДНДшный, таму що данженс. Мы літаральна ў данжане. Так. Я тут узгадаў. Нанова мы на гэта не патрапімся. Тут у нас капканы, я памятаю. Дзе нашыя палкі? А навошта я кінуў сюды? Рошыкі, свечкі пакуль што ёсць. Урна. И там у нас наша обновочка. Капкан спрацаваўшы, навошта ў яго кідаць? А, то бок ён яшчэ раз мог спрацаваць. Божухна. Які падлючы капкан. Так. Зараз пойдзем у месца, у якім нас яшчэ не было. Тут у нас рэшткі пацукоў, якія з кімсьці змагаліся. Муха! Ля, я натисну перезагрузиться. Хорошо было. Хорошо, холера, было. Капцы. Ось гэт скрымер. Ось гэт я разумею. Капец. И тебе можно стригерить только и кинувши. Скотыняка. Да навошта я кидаю? Так, катакомбы нам подкидываюць да халеры ўсяго цікавага. Мне пакуль што дужа падабаецца. Дубль наступны. Во, ось цяпер бачу. У зямлі адтуліна. І менавіта з гэтай адтуліны на нас скочыла нешта ні халеры незразумелае.
Капец, вы поглядзіце на гэта. Фух. Хе-хе-хе. Кайфы, якія падзямелі. Са скрымерамі, з павукамі і з многаножкамі. Гэта вам не хухры-мухры, карацей. Дарэчы, там быў паварот на цэнтр падзямелля, але мы туды трошки пойдзем пазней. Ага, выбухная шишка. Прышпільна. Выбухныя шишки нам дакладна спатрэбяцца. А, вось гэта наш уваход. Тут ёсць які-небудзь, не ведаю. На шо націснуць трэба? Каб ты адчыніўся. Шмат хто значна больш прымітыўны і лёгка жарэ мыш. І нават да халеры вышэйшае звяно эвалюцыі чалавек лёгка робіцца ахвярай найпрасцейшых істот акамі кроваў. Таму вось гэтая прыкра, гэта такая гісторыя. Трошки сумневная. Божачки, які прыгажунчык. А, во-во-во. Вось так гэта вырашаецца. Хе-хе, прышпільна. Божухна. Да я ўжо разабраўся. Всё добра. Так, гэта у нас праход куды? Кудысьці далей. Так, глядзім трошки пад ногі. А што гэта за гук? Great Hall. Божухна. Які піпец, вы паглядзіце. Што тут робіцца пад зямлёй? І ўсё гэта можна даследаваць. Ну так, гэта вось цэнтральная. А, то бок гэта пячора. Такая вось. Вось тут ніжэй у нас рыбіна. Гэта асноўная пячора, у якой у нас замак. Не халеры сабе. І тут у нас драбіна, так? Куды яна нас прывядзе? Опа, адчынена. Не абавязкова. Тут ёсць выбухныя шишкі, таму асвятленне можа быць перманентным. Гэта, напрыклад, можа быць палаючы мох. Зачынена, халера. Так, тут можна скокаць, відавочна. А што там было? Хтосьці там рыкнуў. Хто там рыкаў?
А, глядите. Там... Это павук? Ты шо рыкаешь на мяне? Скрыны, дарэчы, я буду рабіць, але буду рабіць па-за стрымом. Таму што як правільна робяцца скрыны? Ты прыходзіш кудысьці, дзе дужа-дужа прыгожае месца. У гэтым месцы становішся, усе налады ў паталок, робіш скрын, потым усе налады зноўку ўніз і ідзеш далей. Гэта павук, але у яго на шляху капкан. Бляха, мы не захаваліся. Калі мы зараз раптам загінем, то ўсё ад пачатку трэба будзе. Так, гэта павук. І ён щось не надта на нас рэагуе. А калі яго запуліць? Не-не-не, у павука. Гэта капкан, нашая надзея. Холера. Иди сюда. Yes! Ух! Гэта не быў надзейны план, але атрымалася ўсё слушна. Дохлы павук. О! І мапа, дарэчы. А, гэта адзін з тых гвардаў, якога мы мусілі знайсці. Окей. І, дарэчы, мы ўвесь гэты шлях прайшлі, дзякуючы таму, што мы дапамаглі таму пацуку, які паміраў на ўваходзе, і ён нам даў ключ. Гэтым ключом мы зараз ось адчыняем гэтыя дзверы. Ля. А з гэтым нам што рабіць? Тут няма капкана. Во-во-во-во! Иди ў сраку. А, гэта... Во, вось так. Блин, ну захоўванняў не было. Мне трошки моцна-моцна ссыкатна. І хутчэй за ўсё таксама можна шпуляць выбухныя шышкі. Але ж бляха-муха, трэба знайсці, дзе можна захоўвацца. О, дарэчы, мы адтуль прыйшлі ці адтуль? Холера яго ведае. Не, хутчэй за ўсё адтуль, таму што тут нас не было.
Добра, што гэтых павукоў больш-менш добра чуваць. А, наперадзе зноўку трэба будзе скарыстаць шышку, я бачу. Ну, то бок можна абысці. Вось гэтак. А можна... А, тут яшчэ адна божухна. То бок шышку ўсё адно трэба скарыстаць. А, я ў рукі яе не взял. У труне можна хавацца? Пачакай. Шикарняк! Я нешта аж не подумал. У дамавине можно хаваться и заховываться. Шикарняк просто. И мне подобаются катакомбы. Тут просто все максимально в сердцейка. Все, как я люблю. Так, что там у нас напереди? Капкан знову? Так. Відавочна. Я вытратил шишку. Боже. Ля, долбень. Ой, долбень. Где мы? Так, файна. Ну, агулам тут і няма такога, што катэгарычна яно перакрывае праход, калі што, то бок міма гэтых лярваў можна прабегчы проста. А навошта яно? Так, а дзе мы? Я захаваўся, але ж, ну, блин, это не спартыўна. А, гэта мы зноўку прыйшлі у Грэйт Холл. Што напісала? А, трэба пераапрануцца сур'ёзна? А як гэта працуе? Дрэс-код? Божухна, і трэба яшчэ ўзяць гэты... Вось для чаго яно трэба. Божухна, божухна. Я і без таго цяжкі. А яшчэ цягаць цяжкасці. А яно цяпер перманентна? Перманентна! То бок мы адчынілі шарткат. Ляпата. Зноўку перапранаемся. Так, так, так. Так. Шикарняк. Галоўнае нічога не прапусціць, таму што тут можа быць да халеры ўсяго файнага. Тудака у нас лятава. Божухна, блин! Колькі скрымераў! Немагчыма проста. Гэта даследавана. Мыс моцны, але лёгкі. Мова фактаў. Так.
І, блін, мені так подобається. Заховуємося. Відпочиваємо. Корняк. Так, тут така у нас спуск туди. Ага. Давайте дослідувати ще інші керунки. Так, тут ми були? А, щиро кажучи, не упевнений. Ні, здається, не були. Горошики. Що, капкан? Ні, здається, не капкан. А где мы? А. Тут мы приблизно уже были. А, это ось то место, где я скакал. Где я помер лiterально перед гэтым моментом. Холера. Нам треба подойти туды з іншага боку, тому що там нейкая урна, гэта мусіць для чагосьці патрэбнае. Так. А дзе мы? Що гэта за месца? Ага, сюды трэба... Ой, мы аж за межы карты выйшлі. Мапы тому... Гэта, хутчэй за ўсё, выхад у іншую лакацыю. Ужо. Ну, вы паглядзіце, гэта ўжо за межамі таго, што мы бачым на мапе. Во. Больш-менш вярнуліся. Окей. У гэтае месца, відаць, мы мусілі прыйсці пасля таго, як даследуем тое падзямелле. Ну, не падзямелле. Карацей, тое месца, дзе мы знайшлі яшчэ одну урну. Цікава, яны нам патрэбныя? Ля, тут яшчэ спуск ёсць. Ауч! Упершыню нас забіла камера. Усё бывае упершыню. Але мы тут побач, таму ўсё добра. Халера. Ну, яна просто так ламаецца, што агулам пад тэкстуры паляцець дужа проста. Ось дзе я? Шо мне рабіць? О! Знайшоўся. А, дык... Чаму яна ламалася? Таму што насамрэч сюды прайсці нельга. Вось у чым праблема. Холера. Так. Гэта той зрэз, які мы адчынілі. Тут мы забілі павука. І далей зараз мусім неяк прайсці міма іншага павука. Вось тут така у нас павук стаіць. І халеры я ведаю, што з ім рабіць. Паспрабуем, як у старыя добрыя. Не рыкай на мяне.
Бутылькі яго не глушаць, бутылькі яго шкодзяць, пашкоджваюць. Але ў нас іх не хапае. Вось у чым праблема. То бок мы выкінулі ўсе бутэлькі, ну, амаль што ўсе, апошняя засталася. А ў яго, ну, просто... Вось. ХП знялі не ўсё. І гэта праблема. Таму што, як мы распавядалі ў размовах з Сіласам, мы не халеры, не файтары. Паспрабуем яшчэ вось гэтую бутэльку кінуць. Можа будзе якое пашкоджанне. Відаць, нельга. І ён триггерыцца на дыстанцыю. То бок, калі мы падыходзім занадта блізка, яму гэта не падабаецца. Але калі мы за межамі, яму начхаць. Это цікава. А калі проста прабегчы, мы там захоліся не той, каб даўно, таму можна паспрабаваць. Нормалёва. Але яго ўсё адно трэба будзе забіць, таму што відавочна ля яго труп, які нам трэба знайсці, карацей. Нам, нагадаю, трэба знайсці 3 пацукоў, якія пайшлі сюды і памерлі. Мы здымаем іх жэтоны, каб потым распавесці іх галоўнаму. Так, нам зноўку трэба урна. Але урны тут, здаецца, і няма. Гэта ўсё зачыненае. А, во. Тут яшчэ ёсць нейкі праход. Божухна. Ага. Нам далі ачыўку за тое, што мы даследавалі магілу мясцовага герою. І мы сустрэлі прывіда. Гэты прывід нам з'яўляўся ўвесь час, пакуль мы ішлі, і вось гэтае ззянне нам... І, ну, я думаў, гэта проста адметка накірунку. Проста гэткая гульнявая ўмоўнасць. Але ж не, выявілася, што гэта менавіта прывід, які нас вёў. Мы з ім павіталіся, але ён не назваў сваё імя. Ты прывід? Name. Так, гэта сапраўды прывід мясцовага герою. Ну, мы можем ему відавочна спеть.
трэба падабраць штосьці, каб яно адпавядала. Ну... Здаецца, не тое. Ёсць тут штосьці, што пачынаецца з гэтых слоў? Не. А чаму я абраў? Я неяк рандомна абраў песню Murdered Crown. Чаму яна абралася? Вы бачылі? Тут клавіша была перавернутая. Трошки штосьці зламалася, ці гэта проста прывід нам у галаву трошки улез. Ну, карацей, вось тут песня пра нейкага вар'ера. Магчыма, яно будзе пасаваць. Дзе яна тут? Вось. Вось мы націснулі на Murdered Crown, і ён кажа: лухта, давай іншую. Во, і вось цяпер патрапілі. О, глядзіце, прачухаўся. Добры мыш. Што гэта за месца? Гэта... Тут захаваны, карацей, ты. Ты быў Дуландам. Шосьці я не зразумеў. Размаўляў упершыню за 1000 гадоў. Навошта ты сюды прыйшоў, добры мыш? Дык гэта дзяўчынка. Гэта пані Дуинланд. Можна было ось там у папярэдніх варыянтах сказаць: ты жонка Дуинланда, ты сястра? Ну, так. У гісторыі яно засталося няслушна. Можна адразу пачаць пра схаванае усялякае. Ты была адна ўвесь гэты час? Пілігрымы прыходзілі калісьці, але цяпер не. Апошні быў пацук, добры пацук. Ну, хутчэй за ўсё гэта быў Сілас, карацей.
Я раблю гэта дзеля сваёй жонкі. Тут шмат скарбаў. На халеры ну трэба, незразумела. Як гэта быць мёртвым? Яна мусіць заставацца тутака, пакуль яна не ведае што. Дзеля каханага, карацей. О, яшчэ урна. Трэба ўсё ж таки будзе атрымаць тую урну, якую мы прапусцілі. Таму што яны, відаць, для чагосьці нам будуць патрэбныя. Жух. Так. Але штосьці мы тут усё ж таки налутаем. Напрыклад, вось гэта. Божухна, сур'ёзна? Нам трэба ўсё вось гэта будзе цягнуць. Не. Вось гэта нам трэба для іншага. З дапамогай гэтага мы павялічым сваю вагу і адкрыем той зрэз. Гэта ж квест для Сіласа, ён больш-менш выкананы. Не. Відаць, не. Ну. Відаць, усё ж таки трэба яго цягнуць. Ну, паспрабуем. Не рыкай на мяне. Так, я хочу захавацца. Мы ж там нічога не прапусцілі? Сюды можна прыходзіць размаўляць. Гэта у нас нельга пачапаць, нельга. Ну так, больш нічога тут не засталося. Дзе там? Во, вось гэтая дзвер. Нам зараз адчыніцца. І не трэба будзе ісці міма павука. Насамрэч гэта відавочныя умоўнасці, якія не надта маюць сэнс, таму што, ну, відавочна гэтыя даспехі у нас былі ўсё ўвесь гэты час у кішэні. Ці яны апранутыя, ці не, ўсё адно. Яны ёсць, і яны даюць вагу. Матка боская. Що це було? Так. Нам зноўку трэба штосьці цяжкае, каб прайсці ось туды.
У нас скралі гэты самы. Ты ашалела? Птушачка. Пня табе ў сраку. Гэта было непрыемна. І зараз у нас няма іншага варыянту, акром таго, каб пайсці зноўку да павука. Раптоўна. Мы амаль што максімальна абароненыя ад пашкоджанняў. То бок нам зламалі гэты куфарчык невялічкі. І мы сабралі гэта ўсё ў мех і зараз цягнем да нашага сіласа. Окей. Так, трэба захавацца. Таму што у нас адбылося некаторае сюжэтнае. І зараз мы пойдзем да павука. Біцца будзем. Ауч. А, ён адчапіўся. Нармалёва. Мы знайшлі 2 з 3. Дзе там гэты квест? Не, это не той квест. А, не, мы знайшлі 1? Сур'ёзна? Ці мы не забралі? Зараз паглядзім яшчэ. Трашосці жэрці, таму што нас трошкі пашкодзілі. Ідзі сюды, павук, біцца будзем. Во! Я не забраў проста. Ідзі адсюль. Гэтым разам ён нас нават не пашкодзіў. Так, цяпер перавяраем. Во, 2 з 3 мы знайшлі. Ну, відавочна, ланцужок харчавання увогуле складаная рэч, а тым больш у свеце, дзе ты мыш, а вакол ёсць павукі, птушкі, пацукі, каты. Я нагадаю, тут ёсць пэўная зала, у якой над камінам вісіць чэрап ката. То бок пацукі, відавочна, зладзілі вайну з катамі і некаторых перамаглі. Так. Але ж як нам уцяжэрыць сябе? Нам трэба ўзяць штосьці цяжкае, каб адчыніць вось тыя вароты. І відавочна гэтае цяжкае трэба знайсці дзесьці тутака. Таму што там у нас абрыў бездань. І нават калі мы возьмем тую урну цяжкую, мы ўсё адно не зможам яе выкарыстаць. Таму, відавочна, трэба даследаваць менавіта гэтае месца. Так. Зараз трошки перапранемся, каб было прасцей бегаць.
Ось так, ось так. Иди в сраку, павук. Так. Яшчэ раз паглядзім. Можа тут ёсць штосьці цяжкае? Ці можа штосьці сакрэтнае? Але здаецца, не. Ну, тут літаральна больш няма нічога. Вау. А як гэта адбылося? Чамусьці мы маглі бегаць за тым ліхтарыкам на галаве. Гэта было раптоўна і нязвычна, таму што звычайна мы не можам. А тут раптам можам. А, боже! Ей, мы пройшли. Капец, я тупый. Який трындец. Матка боская. Фух, вы нічога не бачили. У гэтай частцы катакомб мы, здаецца, не былі. Дзе мы ўвогуле? Пачакайце. А з кім там можна паразмаўляць? Вось тут такая. Хто у нас тут такая? Ну ось праворуч у нас той привід, а тут така що? Это буде потім, окей. Окей. Короче, все, вертаемся. Мы здобыли то, что хотели. И то, что не хотели так само. Вау. Кайфово. А, и гэта мы дзе? А, гэта ўжо выхад. О. А, і ці гэта ўвогуле? Гэта ўвогуле выхад. Не халеры сабе. Прышпільна. А дзе гэты пацук, які тут паміраў? Што ён памёр? Так, ну нам трэба пераапрануцца, каб там нас і зверху не прынялі за мыш. Оп, выглядаем як чорт. Шо? Вось гэта было раптоўна.
Замест таго, каб паехаць вышэй, я націснуў паехаць яшчэ ніжэй і патрапіў у новую лакацыю. Не, пачакайце. Мы спачатку прасунемся па гэтаму квесту і потым ужо будзем даследаваць новае. Гэта было ну трошки раптоўна. Ух. Капец нечаканы. Ну так. Ліфт клёвы. Вітанкі. Так. Мы наздабывалі да халеры усялякага. Яшчэ нам трэба будзе вярнуцца ў тыя катакомбы, таму што, па-першае, мы не знайшлі аднаго з пацукоў. Па-другое, ну ты стаў, вядома. Па-другое, там ёсць яшчэ вось гэтыя урны незразумелыя, якія я пакуль што не ведаю навошта, але яны дакладна нам спатрэбіцца. Хутчэй за ўсё Сілас нам скажа, што ты за лухту прыцяг, чаму ён зламаны, і гэткім чынам нашыя прыгоды працягнуцца. Гэта відавочна яшчэ далёка не канец. Так, вітанкі, што ты, як ты, чухаешся? Як цяжка спяшацца, калі ты ў такіх даспехах. Я просто спадзяюся, што вось зараз мы з Сіласам паразмаўляем, і ён такі скажа: ну окей, трэба яшчэ папрацаваць, і зазірні ты, хлопча, да каваля, і каб ён табе наладзіў гэтыя даспехі. Таму што я хачу маць магчымасць у іх бегаць ужо нарэшце, таму што яны да халеры павольныя. Алло, вітанкі. Я, карацей, атрымаў тое, што трэба было, але ёсць нюанс. Ён дастаў адтуль срэбны цыліндр. І гэта відавочна нейкі пазл. Ну і гэта было ўсё, што там было. Гэта быў адзіны там. О! Раптоўна да нас далучыўся прывід. Але там быў толькі адзін. Яго знеслі адтуль. Прывід быў толькі ў нас у галаве. Карацей, ўсё яшчэ можна знайсці то, што трэба. Кольцо. Трэба сустрэць нашага прывіда у нейкай вежы. Мусіць, у старой, я не паспеў заўважыць. Ну і ўсё. Відавочна, з гэтым будзе да халеры працяг. Ох! Да халеры хорару атрымалі.
павукі, лярвы, прывіды, катакомбы, у якія яшчэ мусім вярнуцца. І мы значна прасунуліся па асноўнаму сюжэту. Як на мяне, гэта добрыя результаты. Мы ўжо вось 4,5 гадзінкі тут швэндаемся, і было б дзіўна, калі б результатаў не было ўвогуле. А цяпер мы зробім бжынк. Хе-хе. Цяпер пойдзем глядзець, да каго можна пайсці рэйдам. О! Зараз нібыта нядзеля, але стрыміць толькі Шаграэльчык. Окей. Тады пойдзем да яго. Так, на сёння дакладна хопіць. Трэба яшчэ пакінуць на наступныя выхадныя. Магчыма, заўтра працягнем, таму што ёсць імавернасць, што наш каопны панядзелак будзе менш каопным, чым звычайна. Калі раптам каоп накрыецца, то мы, вядома, працягнем мыша. Але калі не, то тады ўжо вернемся толькі ў суботу ці ў пятніцу. Велічэзны дзякую за гэтыя файныя прыгоды і да новых сустрэч. Заўтра дакладна зноў ж такі будзе стрым, але які яшчэ не ведаю. Всё, да пабачэння.